слова Пана триває навеки, а тим словом есть добрая новина, обвешанная вам. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час апостолы сказали Пану: «Дадай нам веры». Пан сказал: «Каб вы мели веру з гарчычнае зерне, вы маглі б сказаць смакоўніцы гэтай: вырвіся з карэннем і перасадзіся ў мора, і яна б паслухалася вас. Хто з вас, маючы слугу, які арэ альбо пасвіць, скажа яму, калі ён вернецца з поля: як прыйдзеш, адразу сядай за стол? Наадварот, ці не скажа яму: прыгатуй мне павячэраць, і, падперазаўшыся, прыслужвай мне, пакуль буду есці і піць, а пасля будзеш есці і піць ты». Ці будзе ён дзякаваць слузе гэтаму за тое, што ён выканаў загаданае? І вы таксама, калі выканаеце ўсё загаданае вам, кажыце: мы нікчэмныя слугі, бо зрабілі тое, што павінны былі зрабіць. Гэта слова Пана. Запрашаю дзяцей бліжэй да алтара. Калі ласка, хадзіце бліжэй да алтара. Так прыемна, як вы з усіх куткоў касцёла выбегаеце. Дзеткі, маю да вас такое пытанне. Ці хто з вас любіць хадзіць у госці? Добра, спытаюся іначай, малайцы. Хто з вас не любіць хадзіць у госці? Нема такіх, цудоўна, малайцы. Чаму вы любіце хадзіць у госці? Ну, хто мне скажаць? Чаму любіце хадзіць у госці? Вы ж ходзіце ў госці. Чаму любіце хадзіць у госці? Потому что мы ходим в гости. Лагічна. А больш дакладна. Ну, чаму любім хадзіць у госці? Потому что там весело. Да, любім быць, размаўляць, весела. Канешне, чалавек хоча з кімсьці сябраваць, размаўляць. Чаму яшчэ любім хадзіць у госці? Разговаривать с двоюродным братом. Размаўляць з двоюродным братам, да, размаўляць. Важна, любім размаўляць. Ну, што яшчэ ў госцях нам цікава? Скажыце, калі прыходзім у госці, там ёсць штосьці смачнае? Ну, канешне, калі ў госці прыходзім, то штосьці смачнае ёсць, да? Там еда. Там смачная еда, бо нас чакаюць. І калі хтосьці запрашае, то нас ужо чакаюць. У госцях вельмі цікава. Дзеці, часам бывае так, што жывець ад нас наш знаёмы дзесьці далёка. Як мы ў госці дабіраемся? Пешком. Хтосьці пехатою. Яшчэ як у сучасным свеце дабіраемся да нашых знаёмых? Можно на самолёте. Калі госці ў Амерыцы, напрыклад, чаму б не? На машине. На машине. Як яшчэ можам дабрацца да нашых родных? На велосипеде. На ровары, так. На поезде. Таксама цягніком можам даехаць. На электричке. А чаму не? Так. Пешком. Пехатою. На автобусе. Аўтобусам, так. На метро. На метро можам даехаць, так. Ужо адзіна яшчэ не пабудавалі, але можа калісьці. На лифте. Правильно. На ракете.
Ну, на ракете, може. На кораблі. Вау. На таксі. На таксі. Дзеткі, малайцы, колькі помыслаў у вас, просто вы малайцы. В залежнасці ад таго, дзе нашы госці знаходзяцца. Дзеткі, а цяпер увага. Як вы думаеце, а ці любіць Езус Христос хадзіць у госці? Да. Хто яшчэ? Падыміце рукі. Хто ведае, верыць, што Езус любіць хадзіць у госці? Малайцы. А цяпер адкажыце мне, як Езус ходзіць у госці да іншых людзей? Ну, он живе у кожным з нас, поэтому, значит, он ходит в гости. Мы гэта ведаем, што Езус жыве ў кожным з нас, так, але ён ходзіць у госці. Можа, на пачатак спытаю, да каго ён ходзіць у госці? Да каго ён ходзіць у госці? Ну? До нас. Ну, мне выдаецца, да, але вы да яго прыходзіце, ён жыве ў святыні. І святыня таксама не толькі нашае сэрца, хоць аж важная святыня, гэта касцёл. Ну, а да каго Езус ходзіць у госці? Да людей. Так, вельмі добра. Да якіх людзей? Да якіх людзей? Добрых. Добрых. А больше яшчэ? Любящих его. Так. Ну. Да ксензов. Тоже прыходзіць. Верующих у Бога. Так. Дзеткі, дам трошку падсказку. Хачу трошку накіраваць у іншую напрамку. Ёсць у нас людзі, якія самі не могуць прыйсці ў касцёл, таму што, напрыклад, хварэюць. Христос хоча да іх прыйсці. Як ён да іх прыходзіць? Хто з вас ведае? А вось цяпер падскажу. Христос прыходзіць праз святароў у спецыяльнай, так назовём, машыне, якая называецца бурса. Зараз вам пакажу яе. Увага. Ну, скажем такой сучаснай мовай. Ну, это вобразная машина. Вот у такім памяшканні, вот так назовем памяшканне, Езус прыходзіць да людзей хворых. Ведаеце, што тут знаходзіцца? Як трэба прыняць Езуса Хрыста, калі ён збіраецца ў госці да людзей, якія самі да яго не могуць прыйсці? Напрыклад, цяжка захварэлі, а Езус да іх хоча прыйсці. Што тут можа быць? Што тут можа быць? Падказваем, да? Адчыняем, паглядзім. Што тут можа быць? Святар напранае гэтае на шыю. І з гэтым ідзе да хворага. Хлеб. Які хлеб? Добра. Які хлеб? Святейший сакрамент. Найсвяцейшы сакрамент. А я вам, дзеткі, пакажу, дзе ён тут знаходзіцца. У чым пан Езус ідзе да хворага? Вось ёсць такое даразахоўніца. Захоўваюцца найсвяцейшыя дары, калі святар ідзе да хворага. Тут цяпер нічога няма. Але калі святар ідзе да хворага, ён бярэ такое начынне, гэтае начынне адчыняецца, і там у дарогу накіроўваецца Езус Христос. Это одно месца, дзе пребывае Христос. Але паколькі Езус Христос з'яўляецца найдаражэйшым госцем, самым дарагім, даражэйшага ў свеце ўжо няма. Яго трэба таксама узяць у белы карпарал. Месца, такі як маленькі абрус, для таго, каб начынне, у якім прабывае найсвяцейшы сакрамент, оно дастойна захоўвалася. Апроч таго, калі прыходзіць святар, ён заўсёды прыносіць такую прыладу, якой называецца... Это водичка? Там знаходзіцца святая вода, але эта прылада называецца крапіла. Калі святар прыходзіць у дом, ён асвячае прысутных у доме. Там святар мае спецыяльную кнігу.
Гэтая кніга змяшчае малітвы, якія дапамагаюць хвораму прыняць Езуса Хрыста. Библия. Там ёсць словы са Святого Пісання. Это абавязковая кніга, з якой святар прыносіць Езуса Хрыста ў госці хвораму. І тут яшчэ ёсць адна прылада дадатковая. Тут знаходзіцца яшчэ адна такая невялічкая скрыначка, прыгожа запакаваная, адчыняем. Там ёсць начынне са святым алеем. Алей, якім намашчаюць хворых. У Евангелі сказана: «Балеюць, хварэюць хтосьці сярод вас, запрасіце святара, і малітва святара будзе для хворага дапамогай». Дзеці, а цяпер пытанне. Калі святар прыходзіць з Езусом Хрыстом вось у гэтым прыгожай прыладзе, якая называецца бурса, як яго трэба прыняць? Што трэба падрыхтаваць, калі святар з Езусом Хрыстом прыходзіць у госці да хворага? Ну, Машенька? Серце. Абавязкова трэба падрыхтаваць сэрца на прыход святара. Але яшчэ трэба падрыхтаваць стол, на которым будзе белы абрус, на который святар, прыходзячы, паставіць бурсу, выйме найсвяцейшы сакрамент, трэба запаліць свечку, і святар, прыбываючы з хворым, паспавядае яго. Пасля споведзі трэба прыйсці ўсім родным, все, хто ёсць дома, каб разам са святаром памаліцца і паспадарожнічаць Езусу Хрысту ў сэрца хворага чалавека. То есть, калі хворы прымаюць найсвяцейшы сакрамент. І пасля, супольна памаліўшыся, толькі тады можна аб чымсьці яшчэ іншым са святаром паразмаўляць. Дзеткі, мы любім хадзіць у госці, таму што нас там чакаюць, можна паразмаўляць, штосьці смачнае ёсць. Мы любім хадзіць у госці пяшком, цягніком, машынай, на ліфце. Езус Хрыстус любіць хадзіць у госці таксама. І тое, што хоча ён кожнаму чалавеку даць, сваю прысутнасць, пагаварыць з кожным. Памятайце, дзеткі, калі раптам здарыцца, што у вас захварэе бабушка, тата, мама, хтосьці з вас будзе цяжка хворы, можна заўсёды запрасіць святара, які прыйдзе з Езусом Хрыстом, прынясе яго ў гэтым начынні, так як паколькі Езус Хрыстус заўсёды жадае прыхадзіць у госці да людзей, якія самі да яго не могуць прыйсці. А цяпер вяртаемся на сваё месца. Паважаныя браты і сёстры, паважаныя парафіяне, выдаецца, тэма навашчэння хворых, яна з'яўляецца вельмі важнай. Мы на гэтым тыдні, між іншым, наведалі хворых, і мы наведаем даволі рэгулярна хворых. І часам няма ў нас, выдаецца, свядомасці поўнай гэтага дару. І таму хацелася некалькі слоў на падставе казання для дзяцей, таксама для кожнага з нас звярнуць увагу на вельмі важную патрэбу. Часам здараецца так, што тэлефануюць да святара і пытаюцца аб пахаваннях. Калі, што трэба для пахавання? Пытаюся, першае пытанне: а калі чалавек быў апошні раз у споведзі? А не, ён там у споведзі не хадзіў, яшчэ жыве, але нам трэба падумаць пра пахаванне. І гэта здрада таго, што чалавек абсалютна не ведае, для чаго з'яўляюцца патрэбныя сакраменты святыя. А святыя сакраменты патрэбныя для таго, як гаворыць Евангелие, што той, хто прымае мяне, мае жыццё вечнае, гаворыць Хрыстус. А і адначасова, калі хтосьці не прымае мяне, не мае жыцця вечнага. Сакрамент намашчэння хворых, сакрамент споведзі – это момент, калі Бог прыходзіць да чалавека, каб падрыхтаваць яго на спатканне ў апошнюю хвіліну. Але не толькі. Намашчэнне хворых з'яўляецца сакраментам, які вяртае да поўнага духоўнага здароўя, а таксама часам здараюцца моманты, што вяртае да поўнага фізычнага выздараўлення.
І сакрамент хворых – это сакрамент Божай міласэрнасці. Яму заўсёды спадарожнічае споведь, часам намашчэнне хворых, часам, калі чалавек у прытомнасці, святая камунія, нават калі чалавек без прытомнасці, святар удзяляе умоўнага адпушчэння грахоў. І это святыя рэчы, якія паказваюць важнасць, вартаснасць дароў і веру нашую, што гэтыя дары вельмі патрэбныя чалавеку хвораму. Няхай гэтая свядомасць будзе ў нашым сэрцы, бо знак любові да бліжняга – это перадусім момант, у которым мы намагаемся Бога прывесці да чалавека хворага. Няхай гэта будзе нам такім запрашэннем да усведамлення вялікай Божай любові, якую ён жадае кожнаму з нас даць, і таксама усведамленне, што мы, як хрысціяне, маем насіць у сэрцы прагненне гэтага Бога, дзяліцца гэтым Богам, і пэўныя рэчы, якія ў спосаб практычны дапамагаюць перажываць прысутнасць Бога, асабліва калі хтосьці знаходзіцца ў часе, у стане хворым. Паўстанем і вызнаем нашу веру.